Евангелле паводле Яна. Многія з юдэяў, якія прыйшлі да Марыі і бачылі, што ўчыніў Езус, паверылі ў яго, а некаторыя з іх пайшлі да фарысеяў і расказалі ім, што зрабіў Езус. Тады першасвятары і фарысеі сабралі сінадрыён і казалі: «Што нам рабіць, бо гэты чалавек робіць шмат знакаў. Калі пакінем яго так, то ўсе павераць у яго, і прыйдуць рымляне і знішчаць месца нашае і наш народ». Адзін жа з іх, Каяфа, які быў у той год першасвятаром, сказаў ім: «Вы нічога не разумееце і не думаеце, што карысней вам, каб адзін чалавек памёр за людзей, а не каб увесь народ загінуў». А сказаў ён гэта не ад самога сябе, але, будучы ў той год першасвятаром, прарочыў, што Езус памрэ за народ. І не толькі за народ, але і за тое, каб рассеяных дзяцей Божых сабраць у адно. З гэтага дня вырашылі забіць яго. Таму Езус ужо больш не хадзіў адкрыта між юдэяў, але адышоў адтуль у краіну каля пустыні, у горад, які называўся Эфраім. І там заставаўся з вучнямі. Набліжалася юдэйская Пасха, і многія з усёй краіны прыйшлі ў Єрусалем перад Пасхаю, каб ачысціцца. Яны шукалі Езуса і, стоячы ў святыні, казалі адзін аднаму: «Як вам здаецца, хіба не прыйдзе ён на свята?» А першасвятары і фарысеі загадалі кожнаму, хто даведаецца, дзе ён, данесці, каб схапіць яго.